Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем наш эфірны дзень з варшаўскай студыі Еўрарадыё, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы абмеркаванне найперш мігранцкага крызісу, чым ён пагражае і чым можа скончыцца. У нас у варшаўскай студыі выканаўчы дырэктар аналітычнага цэнтра iSense Улад Кобец. Добрый дзень, Улад. Добрый день, Зміцер. Рады, што нарэшце дайшлі до нас першы раз у нашай студыі. Спадзяюся, стане добрым пачынам і будете частым гостем. Тым не менш, Улад, давайте да гэтага крызісу. І можа быць, пачнем з такога, мне цікавае пытанне. Усе абвінавачваюць Мінск, беларускі рэжым у тым, што яны штучна утварылі ўсю гэтую сітуацыю, што карыстаюцца людзьмі, каб дасягнуць сваіх палітычных мэтаў. Тым не менш, асобныя і беларускія, а тым больш украінскія палітолагі пераконваюць і сцвярджаюць, што за ўсёй гэтай сітуацыяй стаіць Крэмль. На ваш погляд, ці адпавядае гэта рэчаіснасці, асабліва з улікам сённяшняй заявы прадстаўніка МЗС Францыі, які сказаў, што няма ніякіх доказаў, што нейкае дачыненне Масква мае да гэтай сітуацыі. Перш за ўсё, сапраўды ўсё зроблена такім чынам, што калі журналісты, аналітыкі разбіраюць сітуацыю, як яна тэхнічна ўтвораная, то можа падацца, што гэта абсалютна такі натуральны працэс, так што захацелі людзі выехаць з краіны, дзе цяжка жыць, туды, дзе добра жыць, вельмі проста. Але некалькі рэчаў тут не супадае. Па-першае, мы ведаем, што нават грамадзяне Беларусі не могуць трапіць у так званую памежную зону без прапускоў. Лукашенко вярнуў гэты архаізм Савецкага Саюза, так што у нас ёсць памежная зона, куды, калі чалавек прыязджае, то мы ведаем шмат выпадкаў, калі людзей штрафавалі проста за то, што мы там знаходзіліся. Я выдатна прыгадываю просто такую смешную сітуацыю, калі мы вярталіся ў Беларусь, праехалі ўсе контрольно-пропускныя пункты, мы на беларускай тэрыторыі, і аднаму з маіх калегаў захацелася да ветру, як кажуць, у кусты. Ад'ехалі, і тут жа з гэтых кустоў ён выйшаў пад дулам аўтамата, таму што дзе там той памежнік хаваўся, але тут жа вывелі. Падкустоўны выпалзень, как в одном знакамітым фільме. То бок, колькі артыкулаў адміністрацыйных ці крымінальных парушылі это мігранты, можна проста пералічыць. Гэта масавае шэсце, гэта нелегальнае, так? То есть яны там нешта ў тэлеграм-канале напісалі, сабраліся тысячы людзей. Калі беларусы сабраліся нават адзін з якой-небудзь сімволікай, ужо трапляеш за краты. Сімволікі не трэба, дастаткова шкарпэтак. Таму проста такія рэчы не могуць быць выпадковымі, так? То есть людзі апынуліся ў памежнай зоне, яны парушылі лукашэнкаўскія заканадаўства і па масавых шэсцях, і па знаходжанні ў этой зоне. І пытанне, чаму іх адтуль не беларускія сілавікі не прыбіраюць. Так? Звычайным беларусу вельмі цяжка туды трапіць, не трапіўшы за краты. Таму, конечно, гэта выкарыстоўваецца як ціск на захад, і перш за ўсё для таго, каб змяніць павестку. Так, павестка з поствыбарчай крызісу ў Беларусі павінна у разуменні тых, хто за гэтым стаіць, перайсці ў крызіс міграцыйны. Без ролі Москвы, я скажу, без згоды, самае меншае, без згоды Москвы, конечно, такія рэчы немагчымыя. І мы разумеем, што Расія таксама сочыць за гэтым і падтрымлівае гэты крызіс. І такая сітуацыя, это ж не мы робім, это нейкі безумны дыктатар в Беларусі, што вы хочаце, так? Это ж ён робіць, а мы тут пры чым? А потым мы бачым бомбардзіроўшчыкі расійскія, которые летаюць уже ў нашым паветранай прасторы, і бачым далёка ідучыя стратэгічныя задачы Крымля. У Лукашэнкі няма стратэгічных задачаў. У яго адна тактычная задача утрымаць уладу, таму што сацыяльны контракт з народам разбураны ў жніўні 2020 году. Ён прайграў выбары з трэскам, нават тыя, которые хочуць
думаць інакш ці, напрыклад, інвестуюць в то, чтобы захавацца при этом режиме, ну, не могуць не разумець, потому что это відавочна, что люди проголосовали за Светлану Тихановскую. И тут альбо мігранты, альбо нейкі іншы крызіс, который будуць яны придумляць, чтобы змяніць повестку. Сёння мы пачулі, что он газ хоча перакрыць поставки. Ну, это смешно, потому что это нават разглядалася аднім з элементаў санкцый, так что забараніць транзит газу праз тэрыторыю Беларусі, гэта перш за ўсё ударыць менавіта по режиму, а не по захаду, потому что захад, напэўна, знойдзе выйсце з кожнай такой ситуации. Таким чынам мы сыходзім до того, что калі не Кремль арганізаваў гэта ўсё, а Лукашенко просто выконвае, то як мінімум узгодненае гэта ўсё, а як максимум Кремль, ось, дарэчы, гэта адзначалі пэўныя нашыя госці, той же самы, да прыкладу, грамадзянін России Александр Морозов, палітолог, які сказаў, что Кремль атрымлівае з гэтага дывідэнды. Наколькі гэтыя дывідэнды небяспечныя для Беларусі? Давайте адразу трошку так шырэй паглядзім на праблему. Праблема бяспекі в рэгіёну. Няма нічога больш важнага для любой краіны, чым бяспека. Так, вайна заўсёды каштуе дорага. І, конечно, ніхто ў цвярозай свядомасці ў краінах дэмакраты не будзе інвеставаць ні ў які канфлікт. Але мы бачым адваротную сітуацыю в Кремле. Так-то палітыка Владимира Путина, которую он уже ведзе который год, так, которая пачалася, не буду казаць, калі пачалася, Морозов больш это скажа, бо это адзін з наших самых вядомых экспертаў, але атака на Грузію, атака на Украіну, так, выкарыстанне канфліктаў у сваіх стратэгічных мэтах, мэтай, которые з'яўляецца прыцягненне правлення, атрыманне управлення Путина, так, і той групіроўкі, которая атрымоўвае ад гэтага дывідэнды. І натуральна, што яны глядзяць на такія праблемы, як у Беларусі, з пункту гледжання сваіх стратэгічных задачаў. Ясна, што таксама ў 2000 годзе нельга было не заўважыць, што ў Беларусі няма такіх анклаваў, як Донбас ці Крым, так, то бок беларускі народ, што захад, што ўсход, такі аднолькавы аказаўся, так, і я думаю, што для Кремля, для некаторых дзеячаў Кремля это было, конечно, было адкрыццём, потому что усе бачылі ў Беларусь такую прарасійскую правінцыю, і раптам аказалася, што гэта такая нормальная заходнееўрапейская краіна, нормальны заходнееўрапейскі народ, который вельмі акуратна ставіцца нават в часе пратэстаў, так, мы не бачылі паўтарэння, напрыклад, украінскага майдану, мы не бачылі сутыкненняў, так, то есть людзі вельмі акуратна і свядома тварылі пратэст менавіта мірным. І тут зараз адзіны як бы выйсце, адзіны метад ці тое, што можа працаваць на карысць стратэгіі Кремля, это час, потому что люди з'язджаюць, так, сотні тысяч беларусаў выехалі з Беларусі. Людзей кідаюць за краты, разбураецца грамадзянская супольнасць, разбураюцца структуры. І Кремль за гэтым натуральна бачыць перспектыву, ну, як і ў часы савецкія, так, то есть папросту, чтобы Лукашенко сваімі рукамі ўсё гэта зрабіў. Так мы это бачылі ў краінах Балтыі пасля акупацыі 1939 года, але гэта ніколі не, урэшце рэшт, не спрацоўвае. Таму я абсолютно упэўнены, што без дыалогу, про который весь час гаворыць офіс Светланы Тихановскай, за который галасавалі людзі праз голас, так мы памятаем, без такога дыалогу тых, хто сёння рэальна дэ-факта утрымлівае ўладу, я не кажу про Лукашенко, потому что это асобная зусім тэма, і тых, хто прадстаўляе беларускі народ, так, хто быў выбраны на выбарах, мы не зможам вырашыць наше беларускае пытанне. А для нас, для беларусаў, найперш важны менавіта наши нацыянальныя інтарэсы, наша краіна. А што думае Кремль, это уже другасна. Я не хочу сказаць, што нам не важна, што думае Кремль. Але перш за ўсё мы павінны разумець, што калі мы самі ў сябе не знойдзем адказу на гэтае пытанне ўнутры нашага народа, потому что з гэтымі людзьмі, которые вакол Лукашэнкі, которые
не забивали, скажем так, то есть ёсць частка, которая уже повязана кроўю там и так далее, але великая частка людей, которые з той ці іншай прычыны там знаходзяцца, нам з імі жыць. Гэта нашы грамадзяне. І без унутранага дыялогу, без выхаду з крызісу мы нічога не зробім. У России няма тэхналогій. У России ёсць газ, нафта, так, бензакалонка. І пры ўсім, пры тым не хочу пакрыўдзіць Россию ці рускі народ, але тэхналогіі знаходзяцца на захадзе. Беларусь знаходзіцца на мяжы развязу России. І мы павінны гэта разумець. Гэта вялікі плюс для нас, тому што геапалітычна Беларусь павінна выйграваць з гэтага. А мы знаходзімся ў сітуацыі пастаяннага такого перманентнага крызісу. І тут уже пытанне, чаму так адбываецца? Чаму наши плюсы сталі мінусамі? Вот давайте вернемся до тэмы беларусы самі павінны вырашаць усе гэтыя праблемы. І што мы маем? Адзін з самых уплывовых палітыкаў свету, нягледзячы на тое, што сышла уже фактычна з пасады, Ангела Меркель, тэлефануе Пуціну з пытаннем, як вырашыць сітуацыю на мяжы Беларусі і Польшы. А куды ему тэлефанаваць? Тэлефанаваць Лукашэнку бессэнсоўна. Па-першае, ён хутчэй за ўсё не адкажа, таму што проста не будзе разумець, на якой мове ему размаўляць, а па-другое, Лукашенко нелегітымны. Тэлефанаваць Лукашэнку бессэнсоўна. Можна тэлефанаваць, напрыклад, нават не ведаю каму, таму Пуціну тэлефануе, таму што в сітуацыі канфлікту на Донбасе все таксама разумеюць, што хто стаіць за тым бокам, так, ЛДНР, ОРДЛО, што гэта ніякі не канфлікт унутры украінскі, што за гэтым стаіць Кремль, тэлефануюць Пуціну. Пуцін можа прымаць рашэнне, а Лукашенко в этой ситуации попросту человек, который нават не адкажа на тэлефанаванне. І уже казаў пра гэта, так, што там спрабавалі, я там не адказу. Калі Лукашенко апошні раз кудысьці ездзіць увогуле? То бок зноў жа пытанне, краіна, вакол которой будуюць плот, краіна, супраць которой уведзены санкцыі, краіна, з которой не летаюць на самалёты. Яшчэ шмат можна задаваць такіх пытанняў, щоб зразумець, што это ненармальна. То бок мы павінны казаць пра нармалізацыю сітуацыі, так, вяртанне да нармальнасці. Этой нармальнасці ў Беларусі няма ўжо, я не ведаю, калі яна была. То есть не будзем ісці ў зусім далёкія часы, але гэтая нармальнасць павінна была пачацца з першых выбараў прэзідэнту, таму што мы, як ні круці, колькі ўжо гадоў адбываецца спроба индоктринировать белорусов в некий іншы народ, так, то бок стаць частку, не атрымоўваецца, тому что гэта, як ні круці, не ўзніклі дзяржавы на там, Брянской области ці там в іншай, так, а Беларусь гэта як такі, як глеба, як дзёрн, так, яна жыве, тому что тут дзяржава была заўсёды, яна все одно перамагае. І як мы кажам, што Беларусь гэта 4-я Балтыйская рэспубліка, она павінна была быць разам з Эстоніяй, Латвіяй, Літвой. Это агульная гістарычная, культурная, геапалітычная прастора. І нікуды з гэтага не дзенешся. Зноў вяртаешся да тэмы пратэсту. Наш пратэст настолькі, беларускі пратэст настолькі адрозніваўся ад украінскага, што яшчэ раз падкрэсліваў гэту самадастатковасць нацыі. І яна ўсё адно пераможа. Таму пытанне ў тым, толькі як доўга тыя людзі, которые сёння трымаюць уладу, можна казаць пра ўрад, можна казаць пра Галовченка, пра тых, хто вакол яго, тыя, хто не звязаны з крымінальнымі, адкрытымі ўжо там некімі рэчамі, як забойствы, яны могуць стаць часткай дыялогу, і за гэты стол павінны сесці тыя беларусы і гэтыя беларусы і дамовіцца пра новыя выбары. Легітымнасць страчана ў жніўні, і мы бачым, мы ведаем, як это все прыйшло, мы можам казаць пра эканамічны крызіс, пра сітуацыю з ковідам, так, і ігнараванне этой праблемы. Урадам тое, што прывяло людзей да такой радыкальнай змены погляду да ўлады. Я б сказаў, упершыню нарадзілася адказная нацыя. Уже тая маладая генерацыя, которая нарадзілася і которая упершыню галасавала, ведь што адбылося, калі ўлады, Лукашенко, яго рэжым знішчалі сродкі масавай інфармацыі, которые з'яўляюцца метадам кантролю, людзі маладыя ушли в інтэрнэт. В інтэрнэце няма межаў. Там нарадзілася новая нацыя, яна там адукавалася, яна там даставала для сябе ўсё тое, што урэшце рэшт стала вызначальным для іх пазіцый падчас пратэсту. Так, яны першы раз галасавалі,
і ўпершыню мы бачылі салідарнасць маладой генерацыі з сталымі людзьмі. Вы закранули вельмі цікавую тэму, але я думаю, што гэтую тэму мы з вами абмяркуем у межах праграмы Ідэя-Х, так што я вас запрашаю на запіс, таму што сапраўды гэтыя параўнанні з нашымі суседзямі, усе суседзі выбралі найперш дэмакратычнага свайго першага прэзідэнта. Да, потом ва ўсіх фактычна быў пэўны адкат, але беларусы адразу выбралі сабе камуністычнага Лукашэнку. Але не будзем пра гэта, пагаворым на Ідэя-Х, пашукаем нацыянальную ідэю праз гэту. Я да іншага. Шмат зараз гучыць абвінавачванняў у бок захаду, што, маўляў, гэты бяззубы захад не можа, так бы мовіць, знайсці ў сабе ў палітычнай волі, сілаў, стальных яіц, калі хочаце, ці чаго там яшчэ, і даць годны адказ Лукашэнку на гэты яго шантаж. Па-простому, па-дваравому кажучы, даць гопніку па карку. Так вось, сапраўды бяззубы захад не можа ніяк ці рашыцца, ці знайсці, ці дамовіцца? Ну, конечно, не. Я б хацеў сказаць, што беларускі народ сам належыць да захаду і прыйдзе туды, вернецца пасля трансфармацыі. Захад, так як і мы яго разумеем, гэта ёсць тое, што напрацавала цэлая цывілізацыя. Мы живем на невялікай планеце, на которой вельмі шмат праблемаў, которые лепш бы мы займаліся імі, чым займаемся такімі рэчамі. У гэтым і сіла, і слабасць дэмакраты. Што дэмакраты — гэта людзі выбраныя, то есть парламент і прэзідэнт іх выбіраюць людзі, которые у час галасавання кіруюцца зусім рознымі рэчамі. І гэта не заўсёды, нават я б сказаў, гэта зусім амаль у 100% гэта не знешнепалітычныя рэчы, так, гэта падаткі, гэта нейкія рэчы пабытовыя, так, таму што людзі жывуць у сваім свеце, і яны ўжо не памятаюць, што такое дыктатура. Новае пакаленне, которое вырасла ў былой усходняй, сёння цэнтральнай, мы кажам, Еўропе, оно для іх дзіўна, што такія рэчы, которые адбываюцца ў Беларусі, увогуле магчымы. А ўжо не кажам пра Афганістан ці Ірак, там ці тыя праблемы у краінах яшчэ далей ад нас. Таму гэта шлях не хуткі, але ён не спынны. То значыць, захад усё адно пераможа, таму што калі не пераможа захад, то наша цывілізацыя не пераможа. Гэта калектыўны напрацаваны досвед, і гэта па-ранейшаму застаецца лабараторыяй. Таму што дэмакратыя, мы бачым праблемы в Венгрыі, мы бачым праблемы в іншых краінах, которые з'яўляюцца такімі выпрабаваннямі для дэмакраты. І тут з'яўляецца крызіс на граніцы і в развязу Беларусі. Колькі людзей у калектыўным захадзе в гэты момант пра гэта нават ведаюць. Калі пра гэта ведаюць лідары, то... Зараз ведаюць усе, ўся мировая прэса пра гэта піша. Так, але што в этой сітуацыі можа зрабіць калектыўны захад? Пайсці з вайной на Лукашэнку? Не, конечно, таму што за гэтым стаіць ОДКБ, Расія, ядерны патэнцыял. І зноў жа, калі мы кажам пра iSense, мы інвестуем в бяспеку. Ніхто не хоча, каб на нашай землі стварылася тое, што на Донбасе, так, ці там в Асеціі, Абхазіі. Гэта сітуацыя павінна быць і будзе вырашана толькі праз перамовы, і захад робіць тое, што можа рабіць. Уводзіць санкцыі, падаваць сігналы. Зноў жа, не ёсць мэтай санкцыі разбурыць эканоміку, таму што так гэта не робіцца. Мы бачым, што гэта вельмі акуратныя захады, которые больш з'яўляюцца сігналам да таго, што Улад, ну вы ж разумееце, што гопнікі такого падыхода не разумеюць. Для іх гэта праява слабасці. Так, але у заходніх парламентах сядзяць не гопнікі, так, сядзяць людзі, которые несуць адказнасць перед сваімі выбарцамі за сваю краіну. Я разумею, што это праблема, которую мы хочам хутка вырашыць, і мы сапраўды разумеем, што да ўлады ў Беларусі дарваліся гопнікі. Але, зноў жа, гэта пытанне трошку ўжо в іншай плошчы знаходзіцца, таму што пераважная большасць беларусаў ужо прагаласавала супраць, ужо прагаласавала за іншае. І з гэтым нічога ўжо нельга зрабіць. Так? Гэта падставовая такая рэч, з которой яны таксама мусяць будуць лічыцца, і которая
з'яўляецца падставай да таго, што ўсё адно мы павінны прыйсці да вырашэння этого беларускага канфлікту самі. Ну пакуль мы маем канфлікт на мяжы, які працягваецца, які нарошчваецца. Штодня падлічылі вось эксперты, такіх турыстаў прылятае ў Беларусь каля 800 чалавек. Так. Кожны дзень. Ужо зараз маем адзін лагер, які толькі і рыхтуецца, як каб ламануцца праз гэты калючы дрот. Калі іх будзе 5, і што вот що ж такі чакаецца нейкі адказ. Да, зараз польскі бок праявіў такую рашучасць, но але рашучасць гэта што ну перакрылі мяжу, выставілі, мабілізавалі усе сілы, стаяць, не пускаюць. Але калі ламануцца 20 000 умоўна, што яны будуць рабіць? Ну, зноў жа вяртаемся да пачатку размовы. Гэта не польскі бок арганізуе гэтую праблему. Так, праблема, з которой зараз Польша, Літва сутыкнуліся, і раней не было. І тут штодня адбываецца дыскусіі, што з гэтым рабіць. Ну, што мы атрымаем? Мы атрымаем узмацненне на нашай межы вайскового складніку НАТО, так? Добра ці дрэнна, ну, это філасофскае пытанне. Я ўвогуле лічу, што конечно, нічога небяспечнага для Беларусі ў гэтым не будзе, але Лукашенко і Путін выкарыстоўваюць гэта як аргумент для эскалацыі. Для того, каб расійскія войскі просто з'явіліся ў Беларусі. Абсолютно. Таму мы кажам зноў, што калі там мы сёння вырашаем наше ўнутранае беларускае там пытанне, то Путін і Крэмль вырашае сваё стратэгічнае пытанне. Падпісанне гэтых мапаў, пабудова этой навучального этого центру, так званого, так, это расійскія бомбардзіроўшчыкі в Беларусі, это ж все вельмі небяспечныя рэчы. І для нас, для Беларусі, крок за крокам мы губляем частку свайго суверэнітэту. Таму эскалацыя можа, зноў жа, кремлёвскія стратэгіі маюць свае нейкія планы, і узброены канфлікт на граніцы, который можа быць выкарыстаны для вырашэння іншых геапалітычных праблемаў, которые, ну, Крым бачыць так, як бачыць. Таму мы ведаем про праблему Сувалкі-Шчыцінскага, этого перешейку, так, мы ведаем про тое, што краіны Балты вельмі невялікія краіны і самыя неабароненыя краіны НАТО, што мы можам стаць, на жаль, сведкамі некага канфлікту вайсковага ўжо. І вось пытанне, якім чынам яго пазбегнуць, якім чынам таксама вырашыць гэтую праблему з мігрантамі. Ну, і тут зноў жа мы пачалі з таго, што слабы Захад, але я лічу, што я ўпэўнены, што Захад вырашыць эту праблему. Захад так ці іначай, можа быць, павольна, але ён знойдзе адказ на такія выклікі. На жаль, для Беларусі гэта не будзе добрым, таму што тое, што адбываецца, это мігранты, яны застаюцца ў нас. Куды іх потым дзяваць? Вось сапраўды, как бы просто працяг тэмы. Мы-то ведаем, што вот, ну, працэсы павольна прымаюцца рашэнні, але ідзе ўсё вот по таким нарастаючы, як кажа, і будуць ўсё ж таки рашэнні прынятыя даволі сур'ёзныя, як супрацьстаяць этой сітуацыі. Але вось гэта запавольванне, павольнае прыняццё рашэнняў Мінскам успрымаецца як слабіна, і ўсё больш і больш нарашчваюць колькасць гэтых авіярэйсаў, больш і больш накопліваецца там гэтых людзей, якія потым невядома куды дзенуцца, застануцца ў Беларусі, ці што з імі будзе, во што тады ператворацца Беларусь, беларускія вуліцы, беларускія гарады, падземныя пераходы. Ну, тут мы зноў вярнуліся да пытання, хто гэта пачынаў, так, і ці пралічвалі такія варыянты, таму што мы ведаем, што ў Мінсках уже там сядзяць недзе уздоўж дарог, і гэтых людзей дастаткова шмат. Зноў жа, асобная тэма это людзі, таму што это сем'і, это несчастныя людзі, которые выехалі з краіны, дзе ідзе вайна, яны шукаюць для сябе проста выйсця, але іх выкарыстоўваюць як інструмент ціску. І где яны застануцца, я не думаю, што так проста будзе этих людзей взять з Беларусі кудысьці, ну, па-першых, нікуды ўжо не вернеш, так, яны там не вернуцца, таму што, щоб сюды прыехаць, яны прадалі там усё, так, мы ведаем сумы, плюс-мінус, которые агучваюцца і расследавацелямі, гэта вялікія сумы, фактычна людзі прадаюць усё там, што мелі, чтобы проста мець магчымасць эвакуявацца.
і гэта асобная гуманітарная праблема, з которой таксама трэба лічыцца. Само выкарыстанне людзей у такіх мэтах ужо амаральнае, і трэба просто, ну, яшчэ раз так паглядзець і зразумець, з чым мы маем стасунак, так, з якімі людзьмі мы маем стасунак, што яны гатовыя да ўсяго. Где мяжа гэтага ўсяго, мы не ведаем, таму што далей засталося толькі сапраўды прарыў мяжы і узброены канфлікт. Вы не выключаеце ўзброенага канфлікту? Не выключаю. Ну, як ім бачыцца, то есть польскія памежнікі пачнуць страляць па гэтых мігрантах, якія, ну, умоўна кажучы, натоўпам там з бярвёнамі, з гэтымі сякерамі, якімі яны рубяць, высякаюць беларускі лес, пабягуць на іх, ці іншы варыянт? Ну, па-першае, конечно, спадзяюся, што да гэтага не дойдзе, але і мы бачым, што польскі бок прымае самыя такія рашэнні мінімальна мірныя, так, то есть пабудова плота это самае мірнае, што можна толькі зрабіць, так, адградзіліся, хаця мы там разумеем, што гэта ўжо праблема экалагічная і праблема ўвогуле, гэта просто непрыемна, калі на граніцы з твоей дзяржавай будуецца плот, але гэта мірны захад, так, это акурат захады, которые адсоўваюць магчымасць непасрэднага сутыкнення. Тут адзінае пытанне, адзінае невядомае, такой X, это то, што плануе Крэмль. Таму што я не бачу нават пры ўсім стаўленні да рэжыму, который сёння ў Мінску, магчымасці самастойнага прыняцця такога рашэння, каб учыніць нешта на мяжы так званай саюзнай дзяржавы ці АДКБ. Натуральна, што гэта толькі разлікі план Крамля, калі за гэтым ёсць наступны крок, так, который яны плануюць, тады мы пабачым хутка і такі варыянт развіцця падзеяў, на жаль. Я не ведаю, як для каго, а для мяне сведчаннем датычнасці Крамля да ўсёй этой сітуацыі стала вось інфармацыя пра тое, што дэпутат курдскага парламенту заявіў, што вот нібыта Еўрасаюз прыняў рашэнне прапусціць усіх мігрантаў, якія стаяць на мяжы, якія ідуць з Беларусі. Потым аправерглі, сказалі, што это фейк, але гэта пайшло. Я ведаю, колькі дэпутатаў ва ўсіх краінах куплены Крамлём. Я сумняюся, што Беларусь здольная там некага там асабліва падкупіць, каб яны вот такое вот ляпалі. Вот для вас гэта сведчанне рукі Крамля, як кажуць? Найпершае, я тут пагаджуся з тым, што лабісты Кремля, яны працуюць вельмі эфектыўна часам, тому что, скажем, в Злучаных Штатах Америки ёсць адмысловы закон, который рэгулюе працу лабістаў. Лабіст мусіць быць зарэгістраваны, і вельмі празрыста ўсё адбываецца. В Европе, в Евросоюзе такога няма. І на жаль, гэта карупцыйныя фактычна грошы Кремля, яны працуюць. Ці можа Евросоюз пераварыць гэтую колькасць бежанцаў? Можа, натуральна. Зноў жа, мы маем стасункі з людзьмі. Гэта жывыя людзі, і вельмі шмат праабарончых арганізацый таксама ў першую чаргу б'юць трывогу таму, што гэта людзі там пакутаюць у тых багнах. Але зноў жа, немагчыма прыняць усіх жыхароў Іраку, Сірыі так у Еўразвязе, таму што так папросту свет не можа функцыянаваць. Таму я не думаю, што такія рашэнні, як прапусціць усіх, таму што усіх это каго? Калі кожны дзень, як мы кажам, 800 чалавек прыязджае да Беларусі новых, іх будзе больш. Таму ўзнікаюць пытанні пра ўвядзенне санкцый ўжо не супраць беларускай авіякампаніі, ўжо супраць авіякампаніі іншых краінаў. Так? Не будзем нікога тут называць, чтобы не паніжаць рэйтынгі на біржах, але мы ведаем назвы авіякампаній, которые ўжо акучаныя і которые могуць трапіць. Таму я думаю, што Евразвяз проста спыніць гэты поток. Таксама працуюць заходнія дыпламаты, ёсць ужо контакты там в Іраке, і мы ведаем пра закрыццё беларускіх консульстваў у Іраке, так, ўжо рашэнні прынята іракскім кіраўніцтвам. Я думаю, што будуць такія дзеянні, такія захады задзейнічаны, каб спыніць гэты поток і вырашыць яго іншым шляхам, каб яны проста, эти мігранты, не траплялі на тэрыторыю ўжо Беларусі. І зноў жа,
шмат хто з іх ідзе праз Расію. І мы ведаем не толькі пра самалёты, пра цягнікі, которые яны прыязджаюць. І зноў вяртаемся да таго, што гэта ўсё, конечно, як мінімум узгоднена з Крэмлём. Яшчэ одна тэма. Я ведаю, што iSense уважліва адсочвае ўсе інфармацыйныя потокі, СМІ, там тэлеграм-каналы, што пішуць, якія месенджы, як падаюць і гэтак всё. Уважліва адсочвае, як працуе беларуская прапаганда. Ось усе гэтыя зараз накрутка сітуацыі, выступы с этими я не ведаю, там падзёргіваннямі усякіх там ардынаносных горлумаў беларускай прапаганды про тое, што вот гэтыя фашысты на захадзе сэрца не маюць, здзекуюцца з людзей і гэтак далей. Но безумоўна, мэта накруціць грамадскае меркаванне, там вот все это. Як думаете, вот ёсць нейкая зваротная сувязь? Атрымліваецца ў іх это? Не атрымліваецца. Перш за ўсё, мы, конечно, адсочваем iSense. Эксперты адсочваюць усе інфармацыйныя потокі ад тэлебачання да самага апошняга тэлеграм-каналу. Ёсць іншы паказнік, гэта паказнік даверу беларусаў да прапагандысцкіх каналаў. І ён на мізэрным уровне. То значит, што людзі, вся праца прапагандысцкіх каналаў, яна ідзе фактычна ў сметнік. Людзі просто там туды не ходзяць, не глядзяць, не слухаюць і не вераць. І я скажу больш, што, на жаль, гэта праца прапагандыстаў, которая ад жніўня 2020 года фактычна беларуская прапаганда стала часткай расійскай прапаганды. Калі прыехалі расійскія гастарбайтары замяніць беларускіх журналістаў нават дзяржаўных тэлекампаній, мы пабачылі радыкальную змену беларускай прапаганды. Яна фактычна дублюе расійскую, але, на жаль, яны накручваюць толькі ступень ненавісці да іх саміх. І вось тое, во што они сёння інвестуюць, гэта, на жаль, можа выліцца ў канфлікты. Мы ўжо ведаем, беларус страляў беларуса, так, збіваў, такого ніколі раней не было. Інвестыцыя ў канфлікт, яна заўсёды шкодная, яна заўсёды небяспечная. І, на жаль, гэта тое, што робяць гэтыя прапагандысты. І, ну, як заўсёды, зло вяртаецца да тых, хто яго параджае. І яны першую чаргу хацелася бы, калі можна данесці да кагосьці там некую разумнае зерне, то просто подумайте, што вы робіце. Вы фактычна інвестуеце у агрэсію супраць вас саміх. Я ведаю, што у вас добрыя адносіны, там, скажем, с польскім палітычным істэблішментам. Ну, прынамсі, ведаеце там людзей і як яны думаюць. Вось учорашні наскок пропаганды беларускай на польскі бок, вот с этими словами там пшекі, ляхі, мы тут зараз з дядзяй Вовай вам тут наваляем. Якая будзе рэакцыя? Як это паўплывае на адносіны? На адносіны да беларусаў ніяк не паўплывае. Мы бачым абсалютны кансэнсус усіх палітычных бакоў Польшы у адносінах да беларусаў. Мы памятаем, што прэзідэнт Дуда сказаў, што беларусы могуць прыехаць быць як дома, сказаў это па-беларуску. Мы ведаем стаўленне апазіцыйнай партыі, которая таксама моцна падтрымлівае беларусаў. Таму я ведаю, што яны абсалютна дакладна раздзяляюць беларусаў і той рэжым, который незаконна ўтрымліваў уладу Беларусі. Беларусі выбралі свой прэзідэнта. Прэзідэнтам Беларусі дэ-факта дэ-юрэ з'яўляецца Светлана Ціханаўская з большым 50% галасоў. Таму не такія рэчы, конечно, тыя, хто гэта прыдумвае, яны спрабуюць інвеставаць у нарашчванне міжнацыянальнага канфлікту, але яго не будзе. Палякі дакладна ведаюць, што адбылася ў Беларусі, што адбываецца ў Беларусі. Тут працуюць беларускія моцныя цэнтры падтрымкі, і палякі вельмі шмат ужо інвеставалі ў дапамогу звычайным беларусам, которые вымушаны з'ехаць за мяжу. Дзякуй вялікім. Ну што ж, будзем спадзявацца, што сапраўды Еўросаюз, Захад знойдуць не там нейкія там яйцы, як кажуць прапаганды, а знойдуць механізмы, каб паўплываць і вырашыць гэты крызіс, які зараз знаходіцца, адбываецца на межах вось найперш Польшы і Літвы. Ну і што Беларусь, беларускі народ па выніку не вельмі
страціць і пацерпяць. Дзякуй вялікі. Улад Кобец, Зміцер Лукашук, слухайте і глядзіце нас праз 25 хвілінаў, а 16 по Мінску у нас у гасцях прафесор, психолог, любимый вами Владимир Янчук. Слухайте, глядзіце нас.